Кветкі да вечнага агню і хвіліна маўчання. Стартавым пунктам аўтапрабегу стала брэсцкая крэпасць-герой. У падтрымку міра ў краіне жыхары вобласці вырашылі зладзіць сваю патрыятычную акцыю на колах. Здесь, если видите, собрались люди, которым не безразлична судьба и будущее своих детей, будущее своей страны. Мы очень долго планировали этот автопробег, и нам его разрешили наконец-то. Параллельно вместе с общереспубликанским Минск-Гродно проходит региональный Брест-Кобрин. Организаторы обычные, простые люди. Они обратились с просьбой организовать автопробег, чтобы, знаете как, не ходить где-то так в этот сложный период эпидемиологический, а на машинах здесь все, в общем-то, нормально, все дистанцию соблюдают. И мы хотели, конечно же, выразить свою гражданскую позицию. Каля 60 аўтамабіляў стартавала з сцен цытадэлі. У Брэсце калона рушыла па цэнтральных вуліцах горада і выехала на трасу М1. Праз Федзькавічы, накіроўваючыся ў Кобрын, горад, які ў 1942 трагічна страціў значную частку мясцовага насельніцтва. Па дарозе да аўтапрабегу далучыліся некалькі дзясяткаў машын жыхароў Жабінкі і Кобрына. Мы хотим этот пробег, чтобы прошел именно под мыслью объединения не только всех белорусов, но и соединить эту историческую память двух городов – Бреста и Кобрина. Завершыўся аўтапрабег у Кобрынскім скверы імя Марозава, дзе ўдзельнікі акцыі ушанавалі памяць загінуўшых у гады Вялікай айчыннай вайны.